Напэўна, кожны чуў пра горад Чаркасы ва ўкраіне. У Менскай вобласці ёсць аграгарадок Чаркасы. Назва вядомая з 16 стагоддзя. На Івейшчыне вёска Чаркесы. Ды ўзяць тыя ж прозвішчы: Чаркас, Чаркесаў, Чаркашын. Адкуль усё гэта? Што за таямнічыя Чаркасы або Чаркесы? Мяне завуць Васіль Калач, і сёння мы адкажам на пытанні: адкуль, калі і да чаго тут нашая вайсковая гісторыя ды каўказскі след. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска. Гэта не цяжка. Той, хто цікавіўся вайсковай гісторыяй ВКЛ, напэўна, чуў пра пяцігорцаў або запомніў радок з песні «Бітва пад Воршай», дзе сталі хлопцы-пяцігорцы каля рэчкі на прыгорцы. Па сюжэце пасля яны смаляць маскавітаў. Пяцігорцы – гэта від конніцы ў Вялікім княстве літоўскім, вядомы з 16 стагоддзя. Першасна, пяцігорцы паходзілі акурат з чаркесаў, якія да нас перабраліся з Каўказу па розных прычынах, а збольшага не хацелі прымаць падданства Асманскай імперыі праз рэлігійныя ці ўнутраныя рознагалоссі. Вельмі падобная гісторыя, як з татарамі. Гляньце, у нас быў выпуск пра татарскую шляхту. Назва паходзіць ад каўказскіх 5 гораў. Пяцігор'я, то бок ад мясцовасці. Што гэта былі за ваяры? Галоўны ўдар па ворагу, як правіла, наносіла гусарыя, больш цяжкая конніца. А вось пяцігорцы ішлі другім шэрагам ці білі ворага з флангаў. Доўгі час яны не карысталіся даспехам, мелі характэрны шалом-місюрку ды паруччы карвашы. Пазней – кальчугу. Характэрны шчыт – турэцкі пляцёны калкан. Кап'ё, лук, пісталеты, рагаціны, шаблю. Тут па густу і магчымасцях. Галоўнае, што рыштунак быў лягчэйшым за гусарскі. У кароне польскай падобныя часткі маглі называцца казакамі, таварышамі панцэрнымі ці наўпрост панцэрнымі. Даследчыкі часам блытаюцца, але генеральна пяцігорцы займалі прамежкавую ступень паміж цяжкай гусарэяй і лёгкімі казакамі. А вось пытанне: ці былі гэта этнічныя каўказцы або ўсяго толькі род войскаў? Зараз распавяду. Пачатак пяцігорскай конніцы, безумоўна, заклалі перасяленцы з Каўказу. Пасля ўжо, асабліва калі казаць пра 17 стагоддзе, у пяцігорцах маглі служыць і ліцвіны, і русіны, і татары, і палякі. Але калі чытаць дакументы з 16 стагоддзя, то вельмі красамоўнымі ёсць імёны і прозвішчы. Напрыклад, узгадка пра князёў пяцігорскіх, якія ў 1561 мелі атрымаць ад вялікага князя дазвол жыць у Літве. Дык гэта сапраўдныя князі з Кабарды, якіх у нас называлі чаркаскімі, а ў Польшчы – пяцігорскімі. А ўжо будучы прынятымі ў нашае шляхецтва, яны і атрымалі герб ляліва з паўмесяцам і зоркай. Яго ўжывалі большасць князёў-перасяленцаў з тых краёў. Сярод актаў у музеі чартарыйскіх у Кракаве можна знайсці квіт каралеўскага ротмістра Тымрука Шымковіча Пяцігорскага ад 1575 году на 4000 злотых. Гэта ж акурат Лівонская вайна. Той тлумачыць, на што і на каго атрымаў гэтыя грошы. Гэта жалаванне для яго харугвы і пералік. Яго міласці пану Кудаю Бярдзею Данцовічу – 40 злотых. Пану князю Яхне Фурсовічу – 40 злотых. Пану Аслану Шейховічу – 40 злотых. Пану князю Абдуле Якубовічу – 40 злотых і гэтак далей. Даруйце, спіс надта доўгі, хоць і цікавы. Яўна не мясцовыя людзі, ці чаркасы, ці татары. Хоць некаторыя прозвішчы ў спісе, як Каспар Гажоўскі, усё ж хіба мясцовага паходжання. Польская мова аўтара, дарэчы, выдатная, амаль без памылак. Сам Тымрук Шымковіч пасля шматлікіх войнаў памёр на Кіеўшчыне на пачатку 17 стагоддзя, а яго нашчадкі з прозвішчам Шымковіч ці Шымкевіч дагэтуль жывуць і ва ўкраіне, і Беларусі, і ў Літве. Цяжка знайсці вайну 16-17 стагоддзяў, дзе б не засвяціліся пяцігорцы.
Войны Баторыя з Масквой, бітвы пад Кіркхольмам са шведамі, служылі ў Ілжэ-Дмітрыя, і ў Александра Лісоўскага, і ў Сапегі, і ў Кішкі, і ў Хаткевіча, і ў Міхала Казіміра Радзівіла. Яшчэ раз нагадаю, што гэта ўжо былі не чыста этнічныя, а змешаныя фармаванні. Сам спосаб вайны, які паказвалі некалі каўказцы, аказаўся эфектыўным і запатрабаваным. Вось яго і карысталі, і назва засталася. Але вось цікавы выпадак. У войску маскавітаў Івана Грознага, якое ішло на Полацак у 1563-м, узгадваюцца князі Гаўрыла ды Александр Чаркасскія. Пра Гаўрылу больш звестак. Гэта Ісаул государева палка, камандуе 2 сотнямі, актыўна ўдзельнічае ў аблозе Полацка. Калі горад узялі, той ахоўваў нашага палоннага ваяводу да войну. Але ўжо пад восень 1564-га, калі войска Радзівіла Рудога падыходзіла вызваляць горад, Александр з Гаўрылам перакінуліся на наш бок. Ці самі, ці праз палон, невядома. І вось той Гаўрыла Чаркаскі усплывае зноў ужо ў бітве пад Венданам у 1578-м, але ўжо як кіраўнік пяцігорскай харугвы па літоўскім боку у Сапегі. Тая бітва для маскавітаў скончылася фатальнай паразай. Больш за тое, па іншы бок, маскавіцкі, ваявалі колішнія саслужыўцы Гаўрылы. Напрыклад, князь Іван Галіцын, з якім у полацкім паходзе яны служылі ў адным палку. О, як бывае. Ці вось цікавы выпадак у 1662 годзе на сойме ў Варшаве шляхецтва за войны са шведамі меў атрымаць Стэфан Чаркаш, таварыш харугвы каралеўскага ротмістра. Таксама гербуля Ліва. Дарэчы, разам з ім яго брат Міхал ды сыны Канстанцін, Казімір, Юзеф. Відавочна ж хрышчоныя, але цалкам магчыма яшчэ з тых чаркесаў каўказскага паходжання. Гэтая гісторыя была б непоўнай без цікавага эпізоду з 19 стагоддзя ўжо пасля падзелаў Рэчы Паспалітай. Эмігранты з колішняй Рэчы Паспалітай у 1830-60-х мелі вялікую цікавасць да тэмы Каўказу. Маўляў, вораг-то ў нас адзіны, Расея. Паўстанні і карныя акцыі ідуць і там, дык можа зрабіць нешта разам? Так, у Адама Чартарыйскага, лідара эмігранцкага ўраду ў Парыжы, нарадзілася ідэя дзяржавы Чаркесія на Каўказе. Гэта быў бы удар па імперыі і нагода краінам захаду ўмяшацца ў вайну там, на Каўказе. Так, у 1857 годзе на Каўказе высадзіўся англа-польскі легіён з 200 чалавек на чале з палкоўнікам Тэафілам Лапінскім. Разам з ім на ангельскім караблі «Кенгуру» і турэцкім «Аслане» зайшло шмат грузаў вайсковага прызначэння у дапамогу горцам. Атрад Лапінскага пратрымаўся 3 гады, але нават пасля яго ад'езду на месцы заставаўся яго памочнік Арановскі як вайсковы спецыяліст. Пазней Лапінскі напісаў мемуары «Горцы Каўказа ды іх вызвольная вайна супраць расейцаў». Яшчэ адна спроба адбылася на фоне паўстання 1863 году. Тады на Каўказе з'явіўся атрад валантэраў з мэтай арганізацыі легіёну. З каго арганізоўваць? З дэзертыраў з царскай арміі, якія паходзілі з былой Рэчы Паспалітай. Такіх аказалася не так шмат, але шкоды расіянам яны ўсё ж нарабілі. Па сведчаннях яны акурат вучаць горцаў сучаснай вайне, даюць парады падчас штурмаў і самі ідуць наперадзе калоннаў. Ёсць апісанне нават арыгінальнай зброі, якую дабравольцы прапанавалі горцам. Тут увага. Длинный шест, к одному концу которого прикреплена коса, чтобы колоть и рубить, а к другому крючья, чтобы влезать на крепостные верхи. Так занотовал российский генерал Граббе. Кассинеры на Кавказе. Як вам такое? Цікава, як закальцоўваецца гісторыя. У 16 стагоддзі чаркесы дапамагалі нам адбіцца ад Масквы. У 17-м ад шведаў і той самай Масквы, а ў 19-м выхадцы з Рэчы Паспалітай былі ў горцаў вайсковымі спецыялістамі. У час Вялікай Каўказскай вайны, якая трывала 100 гадоў, чаркесы перажылі сапраўдны генацыд.
калі большасць была вынішчана ці выціснута са сваёй зямлі, а іх месца занялі расіяне-каланісты. На радзіме засталіся лічаныя адсоткі некалі вялікага народу. А яшчэ вельмі сімвалічна, што адзін з першых беларускіх добраахвотнікаў, які паехаў ваяваць за ўкраіну і загінуў там у 2015 годзе, меў імя Алесь Чаркашын. Бачыце, вайсковы ген заўжды стрэляць, нават праз стагоддзі. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!